Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Усе ж яка видатна пора – літо. Кася, тобі подобаються саме довгі канікули? Ого, а кому вони не подобаються? Мені. Я сумую по занятках. Сумуєш, розумник. А ми зараз тобі заняток знайдемо. Кася, няма нічого дренного у тим, що Лесіку подобається отримувати нові веди. Ніхто і не спрачається. Але я не люблю, коли побач со мною хтось сумує. Так що, Лесик, ось тобі завдання. Зараз же розпрацюй маршрут нового і вельми цікавого віртуального подорожжя. Лесік, допомогчи. Дякуй, Потап. Я від Касі чогось такого і чекав. Тому маршрут у мене вже готовий. Ого, ось і видатно. Тоді полетіли худшей. Ого, і де гэта мы апынуліся, Лесік? У японській вёсці Міяма. О, і чим яна знакамітая? Гэта вёска-фонтан, у якой ад струменя воды нікуди не падеться. Паліе і намочыць усіх і кожнага. Ого, і навошта придумали такі дзіўны аквапарк? Насамрэч, гэта зроблена для абароны гістарычнай вёскі. Оборони? Цікаво. А від кого можна оборонитися водою? Не ад каго, а ад чаго, Кася? Ад агню. Ад пажару? Менавіта. Як я ўжо сказаў, вёска гістарычная. Яна захавалася з даўніх часоў. А ў сярэднявечнай Японіі бедныя жыхары накрывалі дахі сваіх хат снапамі саломы. Вось яно што. А солома ж вельмі гаручая. Правильно, Кася. Дык вось, каб захаваць такія вёскі для гісторыі, спрабавалі выкарыстоўваць шмат розных пажарных сістэм. Але ўсе яны не спраўляліся з агнём? Так, Потап, бо салома гарыць літаральна як запалка. А калі дамы стаяць побач, такія вёскі выгараюць амаль за гадзіну. Таму прыдумалі паставіць распырсквальнікі ў кожны куток паселішча. Бінга, Кася, так і атрымалася вёска-фонтан. Ого, мне падабаецца. А колькі фонтанаў тут працуе адначасова? 62. Прычым іх спецыяльна размясцілі так, каб намакала літаральна ўсё. А гэтая вёска вялікая? Даволі. Усяго ў ёй 40 старадаўніх хат. Ой, апынуцца ў гістарычным паселішчы. Цудоўна. Быццам злятаць у мінулае на машыне часу. Такая магчымасць прыцягвае круглы год, асабліва ўлетку, мноства турыстаў са ўсёй Японіі. Адна хата нават перароблена ў старадаўні атэль. Здорово! Калі турысты прыехалі здалёк, яны могуць пераначаваць у гістарычным месцы. І пагуляць пад струменямі вады. Ой, дарэчы, а калі ўключаюць фонтаны? Кожны дзень у адзін і той жа час? Не, Кася, гэта было б вельмі дорага. Сістэму пажаратушэння правяраюць двойчы ў год. Для праверкі ўключаюць адначасова усе распырсквальнікі. І тады вёска ператвараецца ў велізарны фонтан. Так, струмені вады ўзнімаюцца ў паветра вышэй дахаў. Такога вялікага па памерах комплексу нават у вядомым сваімі фонтанамі Пецергофе няма. Малайцы японцы, здорово прыдумалі. І карысна, і прыгожа. Жыхары Японіі вельмі любяць ладзіць фестывалі. Яны ператвараюць у іх любую падзею. Таму вельмі хутка простая праверка ператварылася ў чарговы мясцовы фестываль. А мы гэты фестываль наведалі. Здорово! Цудоўнае летняе падарожжа атрымалася. Пагуляць пад фонтанамі. Лесік, ты малайчына. Пагаджуся, ты ўзняў нам настрой, разумнік. Таму можаш крыху адпачыць і паглядзець разам з намі ранішні мультфільм. Пагляджу з задавальненнем. Ой, сябры, вы чуеце? Што? Нейкі шорах. Ну, шорах, чаго ты так напалохалася, Кася? Ой, Лесік, мне не падабаецца, калі я чую шорах, але нікога не бачу. Дык давайце пойдзем на гук і даведаемся, хто гэта шамаціць. Ой, Лесік! Што, ай? Гэта хто? Мыш? Так, маленькая мышка. Мне здаецца, вельмі сімпатычная. Ты чаго напалохалася? Да я, шчыра кажучы, мышэй баюся.
Кася, соромно быть такой боязливкой. Ніякой погрози маленькая мишка не нясе. Бачиш, яна старанно шукає собі їжу. А чому тоді я боюся? Боязнь грызунов у людей з глибокої старожитності. Передається яна від покоління до покоління. А чому старожитні люди боялися таких, як ти кажеш, безкривдних мишок? Справа у тым, што ў даўніну мышы былі сур'ёзнай пагрозай для прыпасаў чалавека. Гэтыя грызуны вельмі пладавітыя, і з апетытам у малых усё цудоўна. Атрымліваецца, мыши з'ядалі припаси, а людям потім не хапало їжі? На жаль, так і было. Між іншым, само слово «мыш» утворана ад старажытнага індаеўрапейскага слова «муж», якое перакладаецца як «злодзей». Тады зразумела, чаму ніхто не любіць гэтых маленькіх злодзеяў. Кася, зараз у людзей дастаткова ежы, і мышы ім нічым не пагражаюць. Добра, пераўпэўніў. Я больш не баюся мышак і нават іх пачастую. Зернем ці арэхамі. Для мышэй гэта лепшыя прысмакі. О, Лесік, а каго яшчэ мы можам пачаставаць у лесе? Арэхам будуць вельмі рады даўгахвостыя прыгажуні вавёркі. О, вавёрачкі мне вельмі падабаюцца. Яны і сімпатычныя, і працавітыя. І вельмі запаслівыя. До зімы звяркі старанна рыхтуюцца, закладваюць шышкі, арэхі, жалуды ў гнёзды, дуплы і расколіны дрэў. А таксама сушаць грыбы на галінках дрэў. Я пра гэта чытала. Сапраўды, але часта вавёркі забываюць, дзе пакінулі прыпасы. Бедненькія. І што адбываецца з забытымі харчамі? Імі карыстаюцца іншыя вавёркі, птушкі, грызуны. А самае цікавае, што насенне, якое вавёрка закопвае ў зямлю, часта прарастае. Здорава! Атрымліваецца, гэтыя прыгожыя звяркі яшчэ і высаджваюць новыя расліны. Не вавёркі, а сапраўдныя леснікі. Сапраўды, лес жывёлы любяць, таму што ў асноўным перасоўваюцца па дрэвах. Я бачыла, якія моцныя заднія лапы і чэпкія кіпцюры ў вавёрак. Менавіта яны дапамагаюць грызунам скакаць паміж дрэвамі на 3-4 метры, а хвост служыць ім як руль. Але вавёркі выдатна скачуць і па зямлі. Я сама бачыла. Сапраўды, і на зямлі гэтыя звяркі даволі спрытныя. Могуць перамяшчацца скачкамі да 1 метра. А калі вавёрка адчуе небяспеку, яна імкліва ўзбіраецца на вышыню і хаваецца ў кроне дрэва. Дзякуй за цудоўнае і карыснае знаёмства з маленькімі сімпатычнымі жыхарамі нашых лясоў. Спадзяюся, гледачам яно таксама спадабалася. І мышак больш ніхто не будзе баяцца. Так, Кася? Лесік, хопіць намякаць, што я баязліўка і псаваць мне настрой. Ну, прабач, Кася, зараз я твой настрой выпраўлю. Уключу табе і гледачам чарговы ранішні мультфільм. Ну, добра, уключай. А зараз? Зараз будзем развітвацца. Бо, на жаль, час нашай праграмы выйшаў. Што? І на яшчэ адзін мульцік часу не засталося? Ну, калі ласка, канікулы ж. Добра, яшчэ адзін мульцік паглядзім. Ура! Толькі спачатку развітаемся з гледачамі. Дамовіліся. Сябры, наперадзе новы цудоўны дзень. Няхай ён пройдзе цікава. Паспяхова. І абавязкова весела. А нам засталося дамовіцца пра наступную сустрэчу. Якая адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце! І ў падарунак ад Касі яшчэ адзін мульцік паглядзіце.